Кніга Даніэля, раздзел 3. Цар Набукаданосар пабудаваў залатую статую вышынёю ў 60 локцяў, а шырынёю на 6 локцяў і загадаў яе паставіць на раўніне Дура ў правінцыі Бабілонскай. Такім чынам даручыў цар Набукаданосар сатрапам, намеснікам і суддзям, кіраўнікам і правіцелям, і загадчыкам ды ўсім правіцелям правінцый сабрацца і ўдзельнічаць у асвячэнні статуі, пабудаванай царом Набукаданосарам. Дык сабраліся сатрапы, намеснікі і суддзі, кіраўнікі і правіцелі, магнаты, якія былі пастаўлены да ўлады, ды ўсе кіраўнікі правінцый на асвячэнне статуі, пабудаванай царом Набукаданосарам. А стаялі яны перад статуяй, якую пабудаваў Набукаданосар. Герольд абвяшчаў у голас: «Загад для вас, народы, пакаленне і мовы. У гадзіну, калі пачуеце гучная рога, і флейты, і ліры, і арфы, і псалтырыёна, і дудаў, ды ўсякага роду інструментаў музычных, упадзіце і пакланіцеся залатой статуі, якую паставіў цар Набукаданосар. Калі ж хто не ўпадзе і не паклоніцца, будзе той адразу ўкінуты ў распаленную печ». Такім чынам, пасля гэтага адразу, як пачулі ўсе народы гук рога, флейты і арфы, і псалтырыёна, дудаў ды ўсякага роду музычных інструментаў, то ўсе народы, пакаленні і мовы упалі і пакланіліся залатой статуі, якую паставіў цар Набукаданосар. І адразу ж і ў тую ж самую гадзіну некаторыя халдэйцы прыйшлі абвінаваціць юдэяў. І звярнуліся яны да цара Набукаданосара: «Цару, вечна жыві, ты, цару, распарадзіўся, каб кожны чалавек, калі пачуе гук рога, флейты, ліры, арфы, псалтырыёна, дудаў і ўсякага роду музычных інструментаў, упаў і пакланіўся залатой статуі. Калі ж хто не ўпадзе і не паклоніцца, будзе ўкінуты ў распаленую печ. Такім чынам, ёсць мужы юдэі, якія ты паставіў над работнікамі правінцыі Бабілонскай: Садрак, Месак, Абдэнага. Мужы гэтыя не лічацца з табою, цару, не даюць пашаны тваім багам і не пакланяюцца залатой статуі, якую ты паставіў». Тады Набукаданосар закіпеў гневам і загадаў прывесці Садрака, Месака і Абдэнагу. І прывялі тых мужоў да цара. І Набукаданосар звярнуўся да іх і спытаўся: «Ці праўда, Садраку, Месаку і Абдэнагу, што не шануеце маіх багоў і не пакланяецеся залатой статуі, якую я паставіў? Ці цяпер гатовыя вы у любую гадзіну, калі пачуеце гучная рога, флейты, ліры, арфы, псалтырыёна, дудаў і ўсякага роду музычных інструментаў, упасці і пакланіцеся статуі, якую я зрабіў? Калі бо не адасцё паклону, будзеце ў тую ж гадзіну укінуты ў распаленую печ. Які бог зможа вас вырваць з маіх рук?» Садрак, Месак і Абдэнага адказалі, звяртаючыся да цара Набукаданосара: «Не павінны мы табе, цару, адказваць у гэтай справе. Калі бо наш бог, якому мы служым, можа нас вырваць з распаленой печы, то і з тваіх рук, цару, вызваліць. Калі не пажадае, то ведай, цару, што не будзем ушаноўваць тваіх багоў, а не пакланяцца залатой статуі, якую ты паставіў». На гэта Набукаданосар узгарэўся гневам, і выгляд яго твару змяніўся ў адносінах да Садрака, Месака і Абдэнагі. І прыказаў у адказ напаліць печ у 7 разоў больш, чым звычайна. І мужчынам, найдужэйшым паміж свайго войска, даручыў звязаць Садрака, Месака і Абдэнагу ды ўкінуць іх у распаленую печ. Дык адразу ж звязалі гэтых мужоў у іх шараварах і ў галаўных павязках, і ў абутку, і ў шатах, і ўкінулі ў сярэдзіну распаленай печы. Такім чынам, паколькі загад цара быў сур'ёзны і печ была злішне распалена, полымя агню забіла тых людзей, якія кідалі Садрака, Месака і Абдэнагу. 3 чалавекі, Садрак, Месак і Абдэнага, упалі звязанымі ў сярэдзіну распаленай печы. Цар Набукаданосар вельмі здзівіўся і ўстаў паспешліва. Звярнуўся ён да сваіх магнатаў, кажучы: «Ці не кінулі мы 3 звязаных мужоў
у сярэдзіну агню. Яны адказалі цару: «Сапраўды, цару?» Ён у адказ сказаў: «Вось, бачу 4 мужоў, што развязаныя і ходзяць у сярэдзіне агню, і не робяцца ім нічога дрэннага. І выгляд 4-га напамінае сына багоў». Тады падышоў Навуходаносар да жарала палаючай печы і сказаў: «Сидраку, Місаку і Абдынагу, паслугачы узвышняга Бога, выйдзіце і прыйдзіце сюды». І адразу ж Сидрак, Місак і Абдынага выйшлі сярэдзіне агню. І сатрапы, намеснікі і суддзі і правіцелі цара сабраліся і агледзелі тых мужоў, бо агонь не меў ніякай улады адносна цел іх, і ніводзін волас з іх галавы не быў спалены, ані іх шаравары не былі пашкоджаны, ані не дайшоў да іх пах агню. І Навуходаносар сказаў, звяртаючыся да іх: «Хай будзе дабраславёны Бог Сидрака, Місака і Абдынагі, які паслаў свайго анёла і ўратаваў сваіх паслугачоў, якія на яго ўсклалі свой давер, і парушылі загад цара і аддалі свае целы, каб не служыць і не аддаваць паклону іншаму Богу, апроч Бога свайго. Такім чынам, я выдаю загад, каб усякі народ, пакаленне і мова, хто скажа блізненне супраць Бога Сидрака, Місака і Абдынагі, быў разарваны на кавалкі, і каб дом яго быў разбураны, бо няма іншага Бога, які змог бы так збавіць». Потым цар узвысіў Сидрака, Місака і Абдынагу у правінцыі Вавілонскай. Цар Навуходаносар да ўсіх народаў, пакаленняў і моў, пражываючых на ўсёй зямлі: «О, каб дасягнулі вы вялікага супакою, спадабалася мне абвясціць знакі і цуды, якія ўзвышні Бог учыніў для мяне, якія вялікія ёсць яго знакі, ды які магутныя яго цуды. І яго валадарства ёсць вечнае валадарства, і валадаранне яго на ўсе пакаленні».